Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Хто даў Сына Адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не згінуў, а меў жыццё вякам. Жыццё, а меў вечнае. Жыццё, а меў вечнае. Жыццё, а меў вечнае. Жыццё, а меў вечнае. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з вамі ўсімі. І з духам тваім. Падчас гэтай святой імшы буду маліцца за Галіну і яе сям'ю, аб Божых ласках, здароўя, навяртання і апекі усіх святых. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую воду, якой мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Калі хто прынёс воду, то гэта вада будзе асвечана. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз воду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую воду, якой мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане, аднавіў нас жыватворную крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і цела, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амэн. Хвала на вышынях Богу, А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару Нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты блукаючым паказваеш святло Тваёй праўды, каб яны маглі вярнуцца на дарогу добрую. Дапамажы ўсім хрысціянам адкінуць тое, што супярэчыць іхняй веры, ды імкнуцца да таго, да чаго іх паклікаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Так кажа Пан: «Падобна як дождж і снег падае з неба, і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе ўрадлівай. І яна родзіць і прыносіць плён сейбіту, і хлеб для таго, хто есць. Так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніцца тое, што я хацеў, і з поспехам не дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Зерне ўпала на добрую зямлю і прынесла плён. Зерне ўпала на добрую зямлю і прынесла плён. Ты наведваеш зямлю і насычаеш вільгаццю, шчодра яе ўзбагачаеш. Божы паток напоўнены вадою, ты вырошчваеш збожжа. Зерне ўпала на добрую зямлю і прынесла плён. Бо так падрыхтаваў яе, напаіў. Даліны пакрываюцца збожжам, усклікаюць яны і спяваюць. Дзе не ўпала на добрую зямлю і прынесла плён. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, думаю, што цярпенне цяперашняга часу не годнае той славы, якая павінна выявіцца ў нас. Таму што надзея стварэння чакае адкрыцця сыноў Божых. Стварэнне пакарылася марнасці недобраахвотна, але праз таго, хто пакарыў яго, у надзеі, што і само стварэнне вызвалена будзе з няволі тлення дзеля свабоды хвалы дзяцей Божых. Мы ж ведаем, што ўсё стварэнне разам стогне і пакутуе ажно да цяперашняга часу. І не толькі яно, але і мы самі, якія маем пачатак Духа. І мы ў сабе стогнем, чакаючы усынаўлення, выкуплення цела нашага. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Зерне — гэта Божае Слова, а сейбіт — Хрыстос. Кожны, хто знойдзе яго, будзе жыць навекі. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той дзень Езус выйшаў з дому і сеў каля мора. І сабралася каля яго мноства народу, так што ён увайшоў у човен і сеў, і ўвесь народ стаяў на беразе. І шмат гаварыў ім у прыпавесцях, кажучы: Вось выйшаў сейбіта сеяць, і калі ён сеяў, адны зерні ўпалі пры дарозе, і наляцелі птушкі і паклявалі іх. Другія ўпалі на камяністае месца, дзе не было шмат глебы, і адразу прараслі, бо зямля была неглыбокай. Калі ж узышло сонца, яны завялі, і з-за таго, што не мелі караней, засохлі. Іншыя зерні ўпалі ў церні, і выраслі церні і заглушылі іх, а яшчэ іншыя ўпалі на добрую зямлю і прынеслі плён, адно ў 100 разоў, другое ў 60, іншае ў 30. Хто мае вушы, няхай слухае. І падышоўшы, вучні сказалі яму: Навошта ты гаворыш ім у прыпавесцях? Ён сказаў ім у адказ: Таму што вам дадзена ведаць таямніцу валадарства нябеснага, ім не дадзена. Бо таму, хто мае, дадзена будзе і атрымае ў дастатку, а ў таго, хто не мае, адымецца і тое, што мае. Таму я гавару ім у прыпавесцях, бо яны глядзяць, не бачаць, слухаюць, а не чуюць і не разумеюць. І спаўняюцца на іх прароцтва Ісая, якое кажа: Слухаць будзеце і не зразумееце, і вачамі глядзець будзеце і не ўбачыце, бо зацвярдзела сэрца народа гэтага, і вушамі з цяжкасцю чуюць, і вочы свае заплюшчылі, каб не ўбачыць вачамі, і не пачуць вушамі, і не зразумець сэрцам, і не навярнуцца, каб я аздаравіў іх. І шчаслівыя вочы вашыя, таму што бачаць, і вушы вашыя, таму што чуюць. Бо сапраўды кажу вам, Многія прарокі і справядлівыя хацелі ўбачыць тое, што вы бачыце, і не ўбачылі, і пачуць тое, што вы чуеце, і не пачулі. Вы ж паслухайце значэнне прыпавесці пра сейбіта. Да кожнага, хто слухае словы пра валадарства, а не разумее, прыходзіць злы і крадзе пасеянае ў сэрцы яго. Вось каго азначае пасеянае пры дарозе. Пасеянае на камяністых месцах — гэта той, хто чуе слова і адразу прымае яго з радасцю, але не мае ў сабе кораня і не сталы. Калі за слова пачынаюць уціск ці пераслед, ён адразу ж адступаецца. Пасеянае ў цернях — гэта той, хто чуе слова, але клопаты гэтага веку і зметлівасць багацця заглушаюць слова, і яно становіцца бясплодным. Пасеянае ж на добрай зямле — гэта той, хто чуе слова і разумее. Ён і прыносіць плён: адзін у 100 разоў, другі у 60, а іншы у 30. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Хоць Евангелле доўгае, нам трэба пра яе штосьці сказаць. Заўжды паўтараю вам, і цяпер таксама скажу, што ў Слове Божым, у Евангеллі, няма ні аднаго слова, якое бы не имело ніякогасьці значэння. Сёння мы прачыталі ў самым пачатку. У той дзень Езус выйшаў з дому і сеў каля мора. Выйшаў з дому і сеў каля мора. Яшчэ раз пачытаем. Ён увайшоў у човен і усеў, сеў у човен. Што азначае гэта, што Езус Хрыстос сеў? Я магу сказаць, параўнаць да той сітуацыі, да якой, як добры святар, які хоча прыгатавацца да добрага Слова Божага, таксама прыходзіць, сядае і думае, што бы тут сказаць, як бы гэта прадставіць людзям, каб іх заахвоціць. Езус Хрыстос сеў і думае, як сказаць народу пра тое, каб яны ставілі справы зямныя, а больш скіравалі свой позірк і давер да Пана Бога. Сидзеў і думаў. І, напэўна, калі сидзеў, разглядаўся, заўважыў, што гэта час, калі сеецца зерне, думае, ось будзе прыклад добры. Скажу пра гэтае зерне, пра якое мы сёння пачулі. Напэўна, пасколькі большасць народу гэтага, которая прыйшла, занимаецца зямлёю, то зразумеюць, пра што я да іх буду гаварыць. Але не толькі зразумеюць, я зрамлю гэтым, злаўлю гэтым такія якісьці паняцці людскія, якімі людзі жывуць. Бо мы вельмі часта жывем. Што мае даць нам гэтае слово? Як мы маем яго зразумець? Навошта сённяшняе слово Божае, яно такое вельмі доўгае? Вот я яго чытаў больше 5 хвілін, а яго можна было бы страсціць так нармальна у 15 секунд. Чаму Езус Хрыстос у 15 секунд не сказаў людзям: «Ведаеце што? Ну, Слово Божие — это зерно, представьте себе. Одно падает сюда, и оно не приносит плод, потому что перашкаджаюць на наш погляд на гэты свят. Другое падае, калі мы вельмі моцна замучаныя, мы не хочам прымаць Слово Божие, Бог нам не патрэбны. А трэцяе падае на зямлю жызную і дае, прыносіць Слово. Гэта Слово Божие узрастае і перамяняе чалавека, падае святло. Вы зразумелі гэта? Зразумелі. Всё, больше нічога не трэба». А Езус Хрыстос сеў і пачаў прамаўляць так доўга, як мы сёння гэта чулі. Каб вытлумачыць народу, у які спосаб мае у першай чарзе зразумець сэнс пасланніцтва Божага Месіі Езуса Хрыста. Бо прыйшоў, каб абвяшчаць Божае Слово, каб гэтым Божым Словам дзяліцца. Паглядзім, як гэта ў сённяшняй Евангеліі. Чым мае быць Слово, которое мае прынесці плён стокротны, шасцідзесяцікротны або трыццацікротны? Ну, святлом, святлом. Бо сапраўднае святло, которое кідаецца на сэрца чалавечае, яно дапамагае перамяніць. Але мы не заўжды хочам гэта прыняць. Чаму? Паглядзім, што адбылося. Бо святло дае сэнс чалавеку, што мы дзесьці штосьці робім не так, як павінны, як гаворыць там касцёл, альбо як там гавораць нашыя блізкія. І мы поэтому не хочам перамяняць сваё жыццё. Такое святло, напрыклад, атрымаў. Чытаючы Божае Слова, святы Аўгустын, памятаеце, чалавек агностык, перад навяртаннем 40 гадоў быў вельмі добрым рыторыкам, шмат людзей за яго словам ішло, слухала, шмат людзей, жыў вельмі кепскае жыццё вёў, вельмі кепскае. Вёў не жонку, бо жыў жанчынай жыў. І, однако, калі прыйшоў момант задаць сабе пытанне над сваім жыццём, застановіцца, ці ёсць сапраўды Бог, ці не мае Бог. Начаў размышляць над гэтым. Як гаворыць вызнанне святога Аўгустына, которое я таксама прачытаў, трэба было прачытаць, калі вучыўся. Цікавае вызнанне. Як гаворыць, у час моманту, калі ён навяртаўся, калі застанавливаўся, ёсць Бог, няма Бога. І калі так спаў, во сне пачуў: «Возьми Святое Пісанне, адчыні яго, дзе адчыніш, і прачытай у гэтым месцы». І пашоў в агарод, адчыніў Святое Пісанне, прачытаў некалькі зданяў, сеў і заплакаў над сваім жыццём. Чаму? Бо сапраўды Слова Божае кінула свет на ягонае жыццё і зразумеў, што Слова Божае перамяніла жыццё, якое ён раней вёў. Што азначае? Бо калі чалавек сапраўды зразумее, што паступае неправідлова, то сядзе і заплача над сваім жыццём. Паглядзім на святога Пятра, который таксама, калі здрадзіў Пана Езуса, выйшаў за крожык хаткі, што і заплакаў, вельмі моцна заплакаў. Заплакаў, бо зразумеў, што ўсё, што да гэтых пор праз 3 года з Езусам Хрыстом рабіў, ён не разумеў, як трэба разумець. Ён разумеў, што вось валадарства Божае, вось будзе ён кароль, мы будзем сядзець тут у гэтым прыторыі разам, будзем кіраваць людзьмі, усе будуць прыходзіць нам, рукі цалаваць, ногі цалаваць, падаткі плаціць. І мы будзем сабе жыць припеваючы, што гэта каралеўства. І ён гэта зразумеў, што гэта не так разумеў. І заплакаў над гэтым сваім жыццём, што трохі перамяніў. Слова Божае, браты і сёстры, перамяняе жыццё, перамяняе яго на 180 градусаў. У другім напрамку мы павінны пайсці. Дык вось, паглядзім, Езус Хрыстос сённяшняй прыпавесцю ловіць формулкі, якія? Ну, тымі паняцці, якімі мы жывем. Хтосьці скажа тут паняцце такое, што вы знаеце убогасць, што такое убогасць? Хтось скажа: «Знаю, убогі чалавек, ну, там, сусед жыве убогі», альбо убогасць, святая сестра Тереса, вот яна жыццё убогае праводзіла, пасвячалася для, не мела нічога. Это наши паняцці такія. Альбо хтось скажа: «Добры чалавек». Ну, добры — это той, хто кагосьці паглашча. Хтось скажа: «О, у мяне цётка добрая, ты як прыйдзеш, на заўжды паглашча, такая добрая, прытуліць цябе». Гэта наши паняцці, якія мы жывем. Але гэта паняцце, яно не тычыцца, можа, якогось другого чалавека. Не тычыцца другого чалавека. Бо Слова Божае, каб зразумець, мы яго павінны што зрабіць? Пачуць. Пачуць. Езус выйшаў з дому і сеў. Сеў. Езус, калі ўбачыў шмат натоўпу, уцёк ад гэтага натоўпу і сеў у човен, там, дзе нікога не было. І задумаўся і расказаў гэтую прыпавесць, якую мы сёння прачыталі. Дзіўная прыпавесць, бо хтосьці скажа: «Езус Хрыстос не знаецца на рольніцтве, каб сеяць, каб быць аграномам якімсьці. Што за прыпавесць, у якой Езус Хрыстос гаворыць: выйшаў адзін сеять зерне на асфальт, на Гуменскі тракт?» Ну, представьте, хтосьці вы ехалі в машине, хтосьці ехаў і сеял, што вы подумали? Ну, дурачок. Езус Хрыстос расказвае. Езус Хрыстос: хтосьці выйшаў сеять зерне на Ігуменскі тракт. І гэта зерне думаў, што ўзрасце. Не, але яно не ўзрасло. Чаму? Бо рух вялікі, вядома. Даже птушкі гэтага зерня не паклююць, бо ж паночу, як яшчэ яно не будзе раз'еджана на мелкія часткі, та прыедуць яшчэ і пажывецца. Але яно не ўзрасце, бо прыйдзе большы дождж, яго таксама сплуча у лінёўку, у так званую каналізацыю пойдзе. Нічога з яго не будзе. Езус Хрыстос поэтому, што звярнуў увагу на это, што слухай, побудзіў іх мышление. Як это? Езус Хрыстос, ну, сеў на дарогу, пасеяў на дарогу, але не ўзрасло. Потом кінуў зерне на скалы, там было трошкі зямлі, На скалы, навошта все ідзе на скалы? Як потом гэта зерне збіраць і прыносіць урожай? А Ісус гаворыць далей. І яшчэ далей прыцягвае мышление людское. Ісус Хрыстос выйшаў і сеяў зерне на церні. Хто з нас посеял на церні? Не. Мы хочам зерне пасеяць там зямлю. Там глядзім, яе раней удобраем, каб оно мела жизненная была земля, каб приносила плён. І вядома, што церні вырастаюць і заглушаюць. Але Ісус Хрыстос пад канец сеяў на добрую землю. І даў параўнанне гэтых усіх земляў. Ну і гэтую прыпаведь вельмі добра ведае. А як Ісус Хрыстос меў сказаць? Задаў такое пытанне. Што зрабіць? Што б вы зрабілі, каб чалавека, які слухае музыку поп, альбо дыска якойсьці, бо файна прыемна танцаваць, хоць ён калісьці, можа, і чуў музыку паважную, класіку, якую каб яго заінтарэсаваць, каб ён пачаў слухаць музыку паважную. Што зрабіць трэба было? Ну, напэўна, трэба было бы прадставіць якісь інтарэсныя тэорыі той паўстання той музыкі. Напрыклад, прадставіць сильветку Моцарта Амадеуша. Можа, хто-небудзь з вас глядзеў такі фільм «Моцарт Амадеуш», вельмі цікавы, который паказвае пра жыццё. Можа быць, чалавек, дзякуючы гэтаму, дзякуючы пазнання самога артыста, кампазітара, пазнаў бы таксама, заінтарэсаваўся гэтай музыкай. Альбо Бетховена прадставіць, таксама, можа быць, заінтарэсаваўся гэтай музыкай. У які спосаб? Ісус Хрыстос таксама думае: «Зламлю я ваше мышление такое і раскажу вам гэтую прыпавесць і перавяду яе на Каралеўства Божае». Як мы слухаем Божае Слова? Мы зазвычай прыходзім у касцёл і яго слухаем, нібы глядзім даже на святара. Мы нават ківаем галавой, што да, так сапраўды. Але выходзім, і наша жыццё далей мае свой пэўны, сваё жыццё. Чаму? Бо мы не адчыніліся на гэтае Божае Слова, як адчыніўся святы Аўгустын. Мы не адчыніліся на гэтае Божае Слова, як адчыніўся святы Йод. Мы не пачулі гэтае Божае Слова. Прабачце, калі ласка, як пачула шмат святых, которые, дзякуючы Слову Божаму, у жыцці рабілі вялікія цуды. Вялікія цуды. Нават калі паглядзім на жыццё сёння ўжо святога, а нам вельмі добра знанага Яна Павла II. Калі я чытаў кніжку, што за жыцця ён зрабіў шмат цудоў. Шмат людзей атрымоўвала аздараўленне з якіхсьці сваіх дряхлівосці і праблемаў. Усё гэта дзякуючы Слову Божаму, не дзякуючы чалавеку, дзякуючы Слову Божаму, якое Бог спасылае. Та в які спосаб мы маем змяніць сваё жыццё? В які спосаб мы маем заінтарэсавацца Каралеўствам Божым? Такі, пра які сёння гаворыць Езус Хрыстос. І другі раз мы сёння пачулі. «І паслухайце вы», дакладна, «вы ж паслухайце значэнне прыпавесці сеятеля». Вы ж паслухайце. Мы слухаем, але мы не разумеем. Чаму не разумеем? Бо мы закрытыя на Божае Слова. Мы выходзім, хтосьці, напрыклад, паехаў бы на якісь рэкалекцыі, правёў бы 6 дней рэкалекцыі, або хтось прайшоў на пілігрымку, вяртаецца з пілігрымкі, такія пастановы, што вот сваё жыццё буду мяняць, всё, уже пастанаўляю змяніць сваё жыццё. Але прыходзіць час, што мы вяртаемся да сваіх абавязкаў, прыязджаем на працу, там гавораць: «Ты, а навошта ты паступаеш, рабі так, як усе робяць». І мы уже на свае нашыя амбіцыі, якія мелі да жыцця, дзесьці оставляем на старане. Таму што гэта Слово Божие на нас не прынялося. Яно имело корни, але гэтыя корни былі вырваны. А можа, мы камусьці корни гэта вырываем? Мы вельмі часта чуем у Святом Пісанні, што можна забіць кагосьці. А в які спосаб можна забіць? «Я ніколі нікога не заб'ю». Можна забіць ініцыятыву на перамену жыцця кагосьці. Хтосьці пастанавіў, што хоча мяняць жыццё, а мы: «А, не пробуй, тебе гэта не выйдзе». Альбо хтосьці пастанавіў зрабіць якісьці добры поступак. «Што ты? Оставь гэта ў спакоі, глядзі, сколько чалавек сразу». Не. Мы кагосьці забілі. Забілі, можа, не такі спосаб з ножом, але забілі, можа, шмат горш. Чаму? Бо каб забіў чалавека, то ён, прынамсі, пашоў, маю надзею, да неба адразу. Але мы забіваем добрае меркаванне ў гэтым чалавеку, погляд на Бога, погляд на перамену свайго жыцця. Ісус Хрыстос гаворыць, каб мы у сваём жыцці. Паясненне ж, пасеянае ж добрае дае, пасеянае ж на добрай зямле, гэта той, хто чуе слова і разумее яго. Ён прыносіць плён, адзін у 100 разоў, другі ў 60, а іншы у 30 разоў. Хто мае вушы, няхай слухае. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога Айца, якому мы вызналі нашу веру, з даверам узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб аддана паказваў свету сапраўдны сэнс Хрыстовага вучэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, а таксама за ўсіх біскупаў і святароў, каб Бог асвячаў і ўмацоўваў іх у абвяшчэнні Евангелля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашалі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не прымае Хрыста, каб яны паверылі ў Яго і знайшлі ў Ягоным вучэнні адказы на пытанні, якія іх непакояць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто апынуўся ў цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб сённяшняе спатканне з Хрыстом напоўніла нас радасцю і спакоем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Галіну і яе сям'ю, просячы аб Божых ласках, здароўя, навяртання і апекі ўсіх святых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за Пятра, каб добры Бог прыняў яго ў валадарства нябеснае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя малітвы і напоўні нас дарамі Тваёй бязмежнай любові. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Нумар 237. Я не дай нам усе дары ахвяры, што мы Табе прыносім, Ты прымі нас, Пане, і благаславі, навучы нас любіць, благаславі, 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 навучы нас любові, благаславі, благаславі, вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, глянь ласкава на дары Твайго Касцёла, перамяні іх у духоўны пасілак для Тваіх верных, каб, прымаючы яго, яны ўзрасталі ў святасці праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угоры сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і справедна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары працою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, Каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, анёламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 231. Любоў найвышэй дарогі ўсе, ласка бязмежная Твая, а неба ды ўвысь, любоў Твая, гэта акіян ды бездна, ласка бязмежная Твая, спадае на мяне. Любоў Твая, найвышэй за горы ўсе, ласка бязмежная Твая, ад неба ды ўвысь, любоў Твая, гэта акіян ды бездна, ласка бязмежная Твая, спадае на мяне. Любоў Твая, найвышэй за горы ўсе, ласка бязмежная Твая, ад неба ды ўвысь, любоў Твая, гэта акіян ды бездна, ласка бязмежная Твая, спадае на мяне. Молімся. Умацаваныя Тваімі дарамі, просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраманце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Аб'явы душпастырскія, 15 нядзеля звычайная, літургічны каляндар. 13 ліпеня ў панядзелак успамін святога Генрыха. 14 ліпеня ва ўторак успамін святога Каміла Ліпскага, прэзбітэра. 15 ліпеня ў сераду успамін святога Бонавентуры, біскупа і доктара Касцёла. 16 успамін Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. У наступную нядзелю, 19 ліпеня, святая Імша ў 10:30, калі на гэта дазволіць надвор'е, адбудзецца на палявым алтары. Дзякуем за ахвяраванне на будову святыні, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, тым, хто таксама укладвае кветкі, тым, хто дзяжурыць. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае на радзіну дзяцей. Памолімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святому Арханёлу Міхалу аддадзім інтэнцыю, якой сёння была справавана святая Імша, за Галіну, яе сям'ю, аб Божых ласках, здароўі і навяртанні, а таксама апекі. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Таксама памолімся за памерлага Пятра. Анёл Панскі звеставаў Панне Марыі. І зачала ад Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вось я, слуга Панская. Няхай мне станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А Слова сталася целам. І пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане, улій у наша сэрца Тваю ласку, каб мы, пазнаўшы праз анёльскае звеставанне ўцелаўленне Хрыста, Твайго Сына, праз муку Яго і крыж былі даведзены да хвалы ўваскрасення. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Добры Езу наш Пане, Дай яму вечнае спачыванне. няхай адпачывае ў супакоі вечным. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Пажалуй Твае заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці. Сцеражы нас, Божа, мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Нумар 252. Калі Будзе Божая ва мне,